сёння нядзеля ў нашай традыцыі называецца нядзеляй усіх святых. І калі мы узгадваем усіх святых, то гэта варта таксама нам задумацца пра уласную святасць, пра тое, што значыць быць святым і ці мы можам быць святымі. Бо бачыце, кожны прыклад, кожная гісторыя нейкага чалавека, можа быць такога, які вялікага чалавека, які дасягнуў поспеху нейкага, яна не проста нас цікавіць, не знаю, прынамсі мяне так. Я калі чытаю ці чую пра нейкага чалавека, я яшчэ таксама ягоную гісторыю пра святога ці не святога, але чалавека, які нечага дасягнуў, я спрабую гэта неяк перанесці на сябе і зрабіць нейкія высновы, што я магу зрабіць у сваім жыцці для таго, каб чагосьці таксама дасягнуць. Не абавязкова таго, што той чалавек дасягнуў, але можа чагосьці на сваім уласным узроўні, у уласным сваім жыцці неяк ступіць на крок наперад. І глядзіце, дарагія браты і сёстры, задаючы пытанне, ці можам мы быць святымі, часта хрысціяне адказваюць пра сябе, не, можа быць, голасна яны гэтага не скажуць, але хутчэй за ўсё у многіх хрысціянаў з'яўляецца такое пачуццё, што не, мы не будем святымі. Ну, якія ж мы святыя? Мы людзі грэшныя. Як казаў Пётр, адыдзі ад мяне, Господі, я чалавек грэшны. Вось. Але чаму мы так лічым? Таму што у нас часта складаецца неправільнае ўяўленне пра святасць. Мы, калі чуем слова святы, то мы ўяўляем тых сапраўды герояў веры, тых людзей, якіх царква прызнала святымі, якіх яна вынесла на хвалу алтара, якія называюцца святымі, якія малююцца на іконах, якія адзначыліся нейкім жыццём сваім асабліва цнатлівым, асабліва маральным, асаблівымі нейкімі подзвігамі. І часта таксама мы, калі пра гэтых людзей разважаем, мы думаем не пра тых людзей, якія жылі ў апошнія часы, а тых старажытнейшых, якія там рабілі сапраўды такія подзвігі вялікія веры, там жылі ў маўчанні, у пустынях, там зачыняліся ў пячорах. І нам здаецца, што гэта для нас неяк так нежыццёва і нерэальна, і немагчыма нам гэта зрабіць. Але, разумееце, гэта такое, я бы сказаў, неправільнае, і намі хрысціянамі сфармаванае такое неправільнае ўяўленне пра святасць. Што святы гэта нейкі там монах, аскет, гэта нейкі там чалавек з асаблівымі здольнасцямі, асаблівымі подзвігамі. Ну, гэта так, гэта ёсць такое, але не гэта галоўнае ў святасці чалавека. У старым запавеце святым называлася не тое, што дасягнула чагосьці, а ўсё тое і ўсе тыя, каго прысвяцілі проста Богу. Я свядома гавару, што тое, таму што гэта святымі маглі быць не толькі людзі, святымі маглі быць рэчы. Браліся звычайныя рэчы, прысвячаліся Богу, і яны станавіліся святымі. І, напрыклад, там бралася нейкі звычайны келіх браўся, ён прысвячаўся Богу на служэнне там пры ахвярах, якія складаліся Богу, і ён станавіўся святым. І калі чалавек да яго дакрануўся, ён павінен быў бы там быць такім, не ведаю, прынамсі да вечара, асабліва там сябе добра паводзіць, асабліва там дбаць пра сваю маральную і фізічную чысціню. Калі ж чалавек, напрыклад, нячысты, там было такое паняцце ў старым запавеце рытуальнай нечысціні, дакрануўся да гэтага келіха, гэта быў вялікі грэх. Браліся нейкія звычайныя рэчы, браліся там, не ведаю, звычайныя камяні, з іх складаўся звычайны ахвярнік, і ён станавіўся святым. Але гэта былі звычайныя камяні, якія проста прысвячаліся Богу. І глядзіце, пачаткова ў хрысціянстве таксама існавала такое разуменне святасці, што святы чалавек – гэта звычайны чалавек, але ён прысвячаны Богу. І, адпаведна, канешне, з гэтым тое, што пасвячана Богу, яно не можа ўжывацца на нейкія там, не ведаю, грэшныя патрэбы. З таго самого келіха, які прысвяцілі Богу, не можна было там піць на звычайным застоллі і п'янстваваць, але ўжываўся ён ужо да Божых мэтаў. Пілася з яго, але тады ўжо, калі прыносіліся ахвяры, маглі піць святары, і маглі піць там, напэўна, не памятаю, як там дакладна было, хто яшчэ мог піць, але тыя людзі, гэта ўжо рэч ужывалася ў мэтах звычайнымі людзьмі, у звычайных, у тых самых мэтах, якія яно ўжывалася, там з келіха пілі, напрыклад, але ўжо у справах, звязаных з Богам, звязаных з ахвярамі, звязаных з культам. І глядзіце, дарагія браты і сёстры, для нас, я думаю, што гэта як бы такое ключавое разуменне таго, як нам стаць святымі.
Нам не трэба для святости уласнай, для того, каб стаць святымі, так скажем, нам не трэба чакаць ад сябе нейкіх незвычайных подвигаў. Нам варта просто присвятить себе Богу. И тады, дорогие браты и сестры, мы становимся, конечно, на гэты шлях святости у тым першым разуменні, у разуменні маральной досконалости, у разуменні нейкіх незвычайных подвигаў, может быть, ці звычайных подвигаў. Тому что, поглядзіце, например, на прыклады святых апошніх часоў. Гэта тыя людзі, якія жылі нармальным звычайным жыццём, але гэтае жыццё яны прысвячалі Богу, так як у старым запавеце звычайныя рэчы прысвячаліся, так звычайныя людзі прысвячаюцца ў сённяшнім часе і аддаюць сябе Богу, аддаюць свае нармальныя, звычайныя, штодзённыя справы, не аддаюць там, не ведаю, не ідуць у пустыню, не закрываюцца ў нейкіх там пячорах. Не, зараз гэта не патрэбнае. У свой час, у гістарычных пэўных умовах гэта, конечно, прыносіла карысць, і гэта было для людзей прыкладам. Сёння не, гэта не прамаўляе. Сёння прамаўляе быць там, не ведаю, хатняй гаспадыняй, быць працаўніком на працы, быць звычайным там, не ведаю, менеджерам у офісе, але пры гэтым заставацца прысвячаным Богу. Быць звычайным там, быць звычайным чалавекам, але пры гэтым і незвычайным, пры гэтым Божым чалавекам. Якія вымаганні? Вось яны ў сённяшнім Евангеліі гаворацца. Яны гаворацца ў прынцыпе ў Евангеліі. Мы павінны быць соллю гэтаму свету. Мы павінны любіць Бога больш, чым тыя матэрыяльныя рэчы, якія ёсць у нас. Так, для нас, можа быць, цяжкія здаюцца гэтыя словы пра тое, што мы павінны Бога любіць больш, чым сваіх блізкіх. Ну як гэта? Ну я люблю сваіх блізкіх. Але глядзіце, дорогие браты и сестры, калі будзе выбор паміж Богом и близкими, что мы выберем? Ці мы выберем сапраўды Бога? Так, гэты выбор не будзе у нас стаять, я не ведаю, кожны дзень. Ён не будзе стаять у нас там, стаять перед нами там, по 3 разы на дню. Не, але калісьці ён можа стаць у нас такі выбор. И что мы выберем? Ці мы выберем гэтыя зямныя рэчы, может быть, добрые, шляхетные, бо, конечно, не будет такого выбору паміж нейкімі грэшнымі рэчамі и Богом. Никто не скажет нам, ну вось, тут тебе Бог, а тут тебе чарка горелки. Не, мы не те люди, якія будем выбирать паміж таким и таким. Не, добрые рэчы будут. Але глядите, вось что кажа апошняя фраза, апошняя думка сённяшняя Евангелия. Калі мы адмовіліся ад чагосьці добрага, это не значит, что мы гэта згубілі. Это значит, что Бог нам это узнагародзіць нас и даст нам нашмат больш. Ідучы нават сёння ў царкву, конечно, мы кожны сутыкнуўся з пэўнымі цяжкасцямі. Хацелася адпачыць, хацелася, может быть, у гэты час папрацаваць, хацелася ў гэты час нешта зрабіць карыснае для наших блізкіх. Вось яно тут гэты ключ да разумення, што значыць любіць бліжняга Бога больш, чым бліжняга. Мы могли бы гэты час, гэтую гадзіну, гэтыя 1,5 гадзіны, якія мы правядзем у царкве на літургіі, прысвяціць на нейкія карысныя іншыя рэчы, але мы прысвячаем іх Богу. І што мы ўзамен атрымліваем ад гэтага? Сённяшняе Евангелие кажа нам, у 100 разоў болей мы атрымаем за гэта. За тое, што мы прысвяцілі гэтую гадзіну, 1,5 гадзіны Богу. За тое, што мы прысвяцілі свае высілкі на малітву ранішнюю і вячэрнюю. За тое, што мы адкрылі Святое Пісанне, прачыталі. За тое, што мы ўстрымаліся ад нейкіх там смачных і прыемных нам справаў у час паста ў постныя дні ў сераду ў пятніцу. Гэта ключ да таго, каб атрымаць ад Бога у 100 разоў болей. І глядзіце, дарагія браты і сёстры, часта мы задаем сабе пытанне, чаму ў нашым жыцці штосьці не так? Чаму у нас у свеце пануе эпідэмія? Чаму у нашай краіне такі неспакой? А можа таму, што мы не прысвячаем Богу нічога? А можа таму, што таму мы не атрымліваем ад Бога ў 100 разоў болей, што не аддалі яму нічога. І не аддалі нашу краіну, не аддалі наш клопат пра краіну, і не атрымалі ў 100 разоў болей, чым тое, што аддалі. Может быть, гэта и есть наша такая дорога до святости. Присвятить себе Богу и присвятить Богу все то, что у нас есть. Наши клопоты, турботы, наши справы, наши переживания, наши речи, нашу маемость. Присвятить Богу. Не значит, что все отдать и там пойти и замкнуться здесь у пячоры. Нет. Значит, просто быть разумными, быть расторопными, быть разважливыми и бачить, калі, и где, и что, и як належить отдать Богу. Али Бога ставить на первое место.
Не думаць пра тое, што Бог такі добры, Ён усё зразумее, Ён сапраўды ўсё зразумее. Ён зразумее, калі ў нашым жыцці ёсць сапраўды нейкая перашкода, каб прыйсці, напрыклад, у нядзелю на літургію, ці не памаліцца раніцай увечары. Ну, это такія простыя прыклады. Вось, Ён зразумее. Але калі гэта для нас толькі такое апраўданне, як у школе, а я не прыйшоў к таму, што ну вот, там, мы картошку копали, там, як это звычайна было ў мои часы ў школе, там, писали старейшие браты и сестры молодшим записку, что мы копали картошку, причем копали они ей там и у вересні, и у листопаде, и у травні они копали картошку. Вось, может это у нас просто так само с Богом, мы так вот оправдываемся, что мы картошку копали. Вось, а на самой справе картошка-то уже давно и не выросла, и она еще только посадженная, и она еще и не повинна была бы вырастить, и она уже давно была выкопанная. Вось. Тому, дорогие браты и сестры, это наша дорога до святости. И она не есть легкая, але с другого боку не есть складаная. Не есть складана стать на эту дорогу. Может быть, тяжко будет и по ее идти. Але, ну, навошта тады быть христианином, коли не идти по этой дороге? Может, простей тады поисти просто в свет, взять там все эти осолоды этого свету, перейти просто дорогу, зайти там у бар, выпить там келих вина и все иншее, там, что належит до гэтага свету. Але калі мы сталі ўжо на гэты шлях, ну дык варта па яму ісці. Не абмяжоўвацца нейкімі там кавалкамі, палавінаю гэтага шляху. Бо тады гэта будзе проста страчаны час. Але шукаць максімуму, шукаць таго, што называецца ў сённяшнім свеце поспех, але поспех гэта Божы поспех, Божых дасягненняў, каб сапраўды быць хрысціянамі, і каб, может быть, калісьці дасть Бог, наши иконы будут висеть на стенах розных храмов. Але не это, конечно, головное. Головное, как мы стояли там, у Володарстве Небесном, побач с теми святыми, яких мы шануем сегодня, и казали им, что так, ваш приклад нас натхнил, и мы старались по-своему, у меру своих сил, у меру того часу, який есть у нас, идти этим шляхом святости, и стали святыми. Аминь.